Трыумф Арыны Сабаленкі. Беларуска здабыла другую запар перамогу на адкрытым чэмпіянаце ЗША па тэнісе. У фінальным двубоі першая ракетка свету была мацнейшая за амерыканку Аманду Анісімову. Лік у сетах 6-3, 7-6 на карысць беларускай тэнісісткі. Гэта ўжо чацвёрты ў кар'еры тытул Сабаленкі на турнірах вялікага шлему. У яе па 2 перамогі на US Open і на адкрытым чэмпіянаце Аўстраліі. Сёлетні трыумф на кортах у Нью-Йорку прынёс ёй $5 мільёнаў. Беларуская андыейная каманда не стрымліваюць эмоцый. Кіраўніцу медчасткі бабруйскай калоніі Дар'ю Ласкаўнёву звольнілі з пасады. Былыя вязні паведамлялі пра садысцкія схільнасці жанчыны і ейную адданасць рэжыму Лукашэнкі. Пра звальненне Ласкаўнёвай на Шэніві паведаміў былы палітычны зняволены блогер Вадзім Ермашук. Апроч таго, мужчына сцвярджае, што ягонае інтэрв'ю для медыю, дзе ён распавядае пра жорсткае абыходжанне з вязнямі, паўплывала на пастанову зняць жанчыну з пасады. Ермашук адбываў 3-гадовы турэмны тэрмін менавіта ў бабруйскай калоніі. Пасля вызвалення ў мужчыны знайшлі анкалогію. Паводле Ермашука ён прасіў Ласкаўнёву праверыць ягоныя радзінкі, аднак тая адмовіла, пра што хвароба прагрэсавала. У Гомлі асудзілі шматдзетную маці з Мазырскага раёну Настасію Раеўскую. Падстава нібыта садзейнічання экстрэмісцкай дзейнасці. Вядома, што жанчыну не зняволілі, а імаверна прысудзілі ёй абмежаванне волі без кіравання ў карную установу. Праваабаронцы з гомельскай вясны дапускаюць, што жанчыну рэпрэсавалі ў так званай справе беларускага гаюна. Гэта тэлеграм-канал адсочваў дзеянні ў Беларусі расійскіх войскаў падчас паўнамаштабнага ўварвання ва ўкраіну. Зусім побач з вёскаю Каменка, дзе жыве рэпрэсаваная, месціцца аэрадром прадпрыемства «Беласавія», які перад пачаткам вайны аддалі ў карыстанне Расіі. Расія здзейсніла масаваную паветраную атаку на Украіну. У Киеве загінулі як найменей 3 асобы. Яшчэ прынамсі 18 атрымалі раненні. Паводле мэра гораду Віталія Клічко ў Пячэрскім раёне гарэў урадавы будынак. Імаверна, гэта офіс кабінету міністра Украіны. У сеціве з'явілася відэа пажару. Таксама ў выніку ракетнага удару па сталіцы пашкоджаныя некалькі шматпавярховікаў у Святошынскім і Дарніцкім раёнах. Апроч Кіева Расія атакавала Крывы Рог, Крамянчук, Адэсу, Харкаў і Запарожжа. Ёсць ахвяры, пашкоджаныя аб'екты транспартавай і гарадской інфраструктуры. Усяго Расія выпусціла па ўкраіне 800 беспілотнікаў. Гэта рэкордная колькасць дронаў, што расійская армія выкарыстоўвала падчас атак на ўкраінскія гарады. 26-гадовага беларускага турыста Івана Сукача знайшлі нежывым на гары Эльбрус у Расійскай рэспубліцы Кабардзіна-Балкарыя. Ягонае цела выявілі ў раёне вадаспаду на вышыні бліз 3000 метраў. Мужчына прыбыў на паўночны Каўказ, каб падняцца на вяршыню Тэрскалак. Яна месціцца ў паўднёва-ўсходнім адгор'і Эльбрусу на вышыні амаль 4000 метраў. Пры гэтым беларус не зарэгістраваў свой паход. Мужчына не выходзіў на сувязь 3 верасня. Яго шукалі з дапамогай верталёта. Венецыянскі кінафестываль назваў імёны сёлетніх пераможцаў. Галоўны прыз залатога ільва атрымаў культавы рэжысэр Джым Джармуш за фільм «Бацька, маці, сястра, брат». Узнагароду за лепшую... Гэта, вядома, узнагарода, якой я не чакаў, і я вельмі цаню яе. Кожны досвед дапамагае мне чамусьці навучыцца, але я сапраўды не ведаю, што яшчэ сказаць, акрамя як дзякуй за гэтую узнагароду. Узнагароду за лепшую мужчынскую ролю атрымаў Тоні Сервіле, што сыграў у новай стужцы Паўля Сарэнтына. Акторка Сінджі Лэй стала уладальніцай прызу за найлепшую жаночую ролю. Найлепшым дэбютам журы прызнала карціну «Кароткае лета» расійскай рэжысёркі Насці Каркіі. Атрымліваючы ўзнагароду, Каркія выступіла з антываенную прамоваю. Мара пра свабоду нарвалася на калючы дрот. Арыштант турмы ў нямецкім Вальдайгме заграз падчас няўдалай спробы збегчы з астрогу. І да
беларускіх навінаў 12гадовы хлапчук пацярпеў у выніку ДТЗ ў Менску. Ён перасякаў праезную частку на самакаце на рэгуляваным пешаходным пераходзе, калі на яго здзейсніў наезд кіроўца аўтамабіля «Сузукі». Абодва рухаліся на зялёны сігнал светлафора. Дзіця з цялеснымі пашкоджаннямі даставілі ў больніцу. Яшчэ одно дарожна-транспартавае здарэнне адбылося на сталічнай вуліцы Ташкенскай. Аўтамабіль «Тойота» пры развароце сутыкнуўся з «Рено», што рухаўся ў сустрэчным кірунку. Ад удару «Тойота» перакулілася. У выніку ДТЗ 30гадовы кіроўца і 52гадовая пасажырка «Рено» атрымалі цялесныя пашкоджанні. Іх даставілі ва ўстанову аховы здароўя. А ў Берасці кіроўца аказалася заблакаванай у салоне свайго аўта пасля сутыкнення з іншым транспартавым сродкам. Ратаўнікі з дапамогай адмысловага інструмента вызвалілі жанчыну. Пацярпелую скіравалі ў больніцу. Нецвярозая жыхарка горадняй везла ў школу 2 14гадовых дзяўчынак. Аўтамабіль «Ауді», якім кіравала жанчына, прыцягнуў увагу міліцыянтаў, бо ехаў з выключанымі фарамі. Медычны агляд паказаў алкагольнае ап'яненне кіроўцы, амаль прамілі алкаголю. Міліцыянты адхілілі жанчыну ад кіравання, адвезлі дзяцей у школу, а транспартавы сродак змясцілі на стаянку пад ахову. Цяпер жанчыну чакае штраф 8400 рублёў і пазбаўленне правоў тэрмінам на 5 гадоў. Агулам міліцыянты летась затрымалі болей за 10 000 нецвярозых кіроўцаў. У тым ліку 244 з іх паўторна цягам года. Па віне п'яных за стырном летась загінула каля 250 асобаў. Другі паводле папулярнасці матэрыял на сайце Белсату гучная гісторыя з абвінавачваннямі Паўла Латушкі ў харанспанце. Дэлегатка каардынацыйнай рады Вольга Карпушонак заявіла ў сацсетках, што кіраўнік НАУ, маўляў, дамагаўся яе і пагражаў стварыць праблемы ў Польшчы. Латушка назваў гэта паклёпам, а потым падаў пазоў супраць Карпушонак у акруговы суд Варшавы, каб абараніць сваю годнасць. Пазней Вольга перастала выходзіць на сувязь калегамі. Тацяна Мартынова, кіраўніца фракцыі «Хопіць бояться», допуская, что Вольга дзейнічае не самастойна. Мартынова падкрэслівае, калі б у Карпушонак сапраўды былі праблемы з Латушкам, яна расказала пра гэта яшчэ раней. Больш за тое, словы Вольгі пра нібыта ціск з боку СБУ таксама выклікаюць у Мартынавай сумневы. Сама Карпушонак пакінула ў Фейсбуку паведамленне. Будуць падрабязнасці і доказы, вочныя стаўкі і паліграфы. Але падрабязнасцяў усё яшчэ няма. Гэтая гісторыя пакідае больш пытанняў, чым адказаў. Ці сапраўды Вольга Карпушонак зрабіла заяву сама? А можа, ейныя садсеткі захапілі спецслужбы Лукашэнкі? Падрабязнасці ў матэрыяле Арсена Рудэнкі і ў іншых артыкулах на сайце Белсату. У Лідзі праходзіць дзень беларускага пісьменства. Напярэдадні адбылося ўрачыстае адкрыццё. Гасцей свята чакала тэатралізаваная канцэртная праграма. Падчас яе можна было пачуць музычныя творы на вершы беларускіх паэтаў. Таксама ўчора абралі пераможцу нацыянальнай літаратурнай прэміі. Ім стаўся палітолог, прапагандыст Вадзім Баравік, зборнікам расейскамоўнай паэзіі «Іду па Менску». Прапаную паглядзець на атмасферу дзяржаўнага свята. Вочы сінія, рукі моцныя. Захвочваю ставіць лайкі, каментаваць і дзяліцца нашым выданнем. У тым выпадку, калі гэта для вас бяспечна. Асноўныя падзеі тыдня глядзіце ў нядзельнай студыі Белсат. У госці да Алеся Залеўскага завітае эканаміст Яраслаў Романчук, а таксама спікер каардынацыйнай рады і намеснік кіраўніка НАУ Артём Брухан. Я на гэтым з вамі развітваюся, беражыце сябе і да сустрэчы ў эфіры.